Спартыўных мерапрыемстваў шмат не бывае. У гавяцкай сярэдняй школе прайшоў штогадовы турнір па валейболе на прызы адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды Агра». Паназірала за спартыўнай барацьбой і наша здымачная група. Спаборніцтвы па валейболе ў гавяцкай сярэдняй школе ўжо можна назваць традыцыйнымі, бо штогод напярэдадні Новага года ў спартыўнай зале школы збіраюцца каманды района, каб вызначыць лепшага з лепшых. В нашем турнире участвует 5 команд. Это учащиеся, учителя, работники нашего хозяйства «Говяды Агра». Также приглашенная команда – это Шкловская райком. Гуляюць каманды на прызы адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды Агра». І ў гэтым гавяцкая школа з'яўляецца выдатным прыкладам супрацоўніцтва з гаспадаркай дзеля агульнай мэты – прыцягнення насельніцтва аграгарадка да здаровага ладу жыцця. Кубки, ценные призы. Все помогло наше хозяйство, потому что своими силами может быть где-то и тяжело, но все-таки стараемся. Но основная поддержка, основная опора для школы и для всего агрогородка является именно хозяйство. То есть оно поддерживает, оно видит наше стремление, то, что вот это интересно. Самое главное то, что поддерживает нас. Потому что без поддержки не было бы возможности просто сделать турнир на таком высоком уровне. У выніку двухдзённай напружанай гульні пераходны кубак атрымала каманда Шклоўскага спажывецкага таварыства. Усім удзельнікам былі ўручаны ганаровыя граматы і грашовыя прэміі.